Зима, час, калі ўся работа ў полі застаецца ў мінулым, таму можна прысвяціць вольны час гульням да забавам. Радая ўсіх вітаць. У нашым праекце «Наперад у мінулае» мы з вамі вандруем па розных кутках нашай вялікай краіны. Таму сёння мы з вамі разам і пакалядуем. Але найперш варта зазначыць, што перад калядамі распачынаецца вялікае свята – дзень нараджэння найстарэйшага банка краіны. Амаль 102 года Беларусьбанк заўсёды побач з кожным беларусам. Гэтым разам нас чакае фальклорная экспедыцыя з парадкавым нумарам 700. Кіруемся з вамі наперад у мінулае на Магілёўшчыну ў Магілёўскае абласное кіраванне. Запрашаем вас до нас, сегодня гости мы у вас. Калі ласка, калі ласка, калі ласка, калі ласка. Захаванне сувязі пакаленняў менавіта адно з самых найважнейшых у традыцыях сямісоткі. У нашым выпуску сёння не проста госці, нашы паважаныя ветэраны банка, самыя галоўныя і яркія зоркі на сцэне кіравання. Наша свята песнями богата, запрашаем широ от души. Калі ласка, наши земляки. А гармоний граем, граем, граем весело и звонко, як какая мы тебе родная сторонка. А гармоний граем, граем, граем весело и звонко, як какая мы тебе родная сторонка. А гармоний граем, граем, граем весело и звонко, як какая мы тебе родная сторонка. Самая вядомая традыцыйная страва, асабліва ў дзень нараджэння, заўсёды быў свежы, дадухмяны, смачны беларускі каравай. Ім частавалі гасцей з усёй вялікай, шчодрай і адкрытай беларускай душой. Таму і танчылі, даспявалі ад душы. Магілёў ужо гатовы да святкавання новага 2025 года. Таму мы запрашаем вас наведаць гэты цудоўны горад і акунуцца ў атмасферу свята, у сапраўдную навагоднюю, часам містычную казку. Вось і падышоў к канцу наш сённяшні выпуск тэлеперадачы. Каманда нашага праекта далучаецца да віншавання. З днём нараджэння, родны ды каханы банк! З наступным добрым 2025 годам! Мы вам жадаем, каб до ваших хат стежки не ведал ни врач, ни адвокат. И каб было вам на... Паважаныя калегі, віншуем вас са святамі. Жадаем вам, каб перашкоды абыходзілі вас стараной, каб усё задуманае абавязкова выканалася. Хай кава ў вашым кубку будзе заўсёды гарачая і вельмі смачная. Жадаем вам пражыць жыццё так, як быццам пабываць у казцы. Здароўя вам дужага! Каб побач заўсёды былі верныя сябры. Ура! Кашалка шарикуе.